час, шановне господарство, пропоную вам книгу новую «Советские партизаны. Миф и реальность». Занадто дрэнная книга. Як пісаў полковник Макаров, усіх гэтых аўтараў, выдаўцоў трэба у турму пасадзіць. Так што, калі хто хоча, набывайце, бо яна будзе і ў кіоску, але ў кіоску яна будзе каштаваць 54 тысячи рублёў, а я аддаю па 40. Гэта кніга выходзіла 2,5 гады таму. Мела назоў «Партизаны СССР от мифов к реальности». Гэта іншае выданне, цалкам перапрацаванае і больш антыкамуністычнае, больш антысавецкае, больш антыпартызанскае. Апошні прысуд. Вось, напрыклад, то такие партизанское движение в Беларуси. Ну, вы же видите наш формат, это... Алло? Алло? Да, привет. Да. Нет, конечно. Нет, не буду. Я не знаю, я подозреваю, что она начнется с опозданием, потому что они все еще тут. Ага. Все, пока. В фейсбуках ще воюють, аж не 5. Ну, вже третє, що може достатися. Чоловік до інформаційної війни подрихтований. Але і вороги не дремлють, Меркурій по всім. Александров так само. А где же лишь быть? Там, где информационная война. На войне. Дальше, Андрей, как раз добре, что мы зустрілись, литерально слово хочу сказать. Да, не добре. Там я бачу уже постфактум ваши трибуты сделаны, ну, вы зрозумели. Я зрозумел, так. Так я хочу подметить, что... Я ведаю. Потім я висвітлив для чого, за чого і А, у вас с неким была... Ну, випадково так отрималося, що просто, розумієте, що все це великий дуршлаг, з якого лється в різних боках. Як я розумію, просто Олесь там заходить в таку раду, така реформа, ви зараз проведете інтерв'ю, це, конечно, крупніше. Потому что для меня это так само было... В этом мимология. Ну, я потом допял, что это небольшая треба была. Я же так само бачу, что там белыми нитками прошито и торчать. Ты просто... Не-не-не, так я не балася. Тем более, что я же ставлю пульсу в закрытом режиме умовлення, там у нас все нормально. Так оно і в відкритому. Матеріали все було етично. Там просто потім випадково відбулася. Ну, я думаю, що ще хвилин 5, більше полук. 5 хвилин можно лететь, это уже іншая тема, не информационная война, а я, ну, литерально по некалькі фраз, как вы сказали. Добре, так. Теперь, потім як вам? Я не ведаю, як там хутко Павлюк. Ну, хвилин 5 у нас є, так? Зараз? Так. Ну, 5, давайте 5, може і є. Так. Ну, може, как не переживайте, воздушні шари можна пройти. Ні. Дякую велике. Дякую велике. Все.
Добрый день, шановное господарство. Дякую за то, что вы пришли сегодня до нас. Сегодня у нас такая вельмі важная, як я лічу, шмат хто лічыць, тэма для абмеркавання, вельмі надзённая для Беларусі. Гэта сучасная інфармацыйная вайна і урокі украінскіх падзеяў для нашай краіны. І проекту Беларусь Security Block. Ну, в якости, скажем, уводного слова трэба сказать, что падзеі, якія адбываюцца ў нашым рэгіёне апошнія месяцы, падзеі ў першую чаргу звязаныя з расійскай агрэсіяй ва ўкраіне і ўсім тым, што суправаджае гэтую агрэсію, яны высветлілі такую вельмі важкую каштоўнасць тэмы інфармацыйнай бяспекі. Я нават скажу так, што недавно чытаў інтэрв'ю такога вядомага расійскага паліттэхнолага Глеба Паўлоўскага, і мне вельмі спадабалася ягоная фраза, недаслоўна, але прыблізна так, што ідэалогія тых людзей, якія ваююць супраць законных украінскіх уладаў на ўсходзе ўкраіны, у іх няма ідэалогіі, ім ідэалогію замяняюць вечаровыя навіны расійскага тэлебачання. І я думаю, што і ў нас у Беларусі вельмі шмат людзей, якім ідэалогію замяняе вось гэтыя вечаровыя навіны расійскага тэлебачання. І гэта вельмі небяспечна для краіны, з майго пункту гледжання, можа хтосьці са мной не пагадзіцца, но будзем дыскутаваць. І вось тое, што Беларусь знаходіцца амаль цалкам у расійскім інфармацыйным поле, гэта ёсць небяспека для краіны, асабліва ў тым кантэксце таго, што адбываецца сёння ва ўсходняй Еўропе. І мы б сёння хацелі пагаварыць пра тое, якім чынам гэта ўсё рэальна выглядае і ў Беларусі, і ў Расіі, і ва ўкраіне, якім чынам дзяржава і грамадства могуць супрацьстаяць гэтым розным формам замежнай інфармацыйнай агрэсіі і, самае галоўнае, якія урокі Беларусь мусіць для сябе вынесці ў пляне інфармацыйнай бяспекі з падзеяў ва ўкраіне. Ну і пачаць нашу дыскусію, дакладней, увядзенне ў дыскусію, я б хацеў, даўшы слова Паўлюку Быкоўскаму, што датычыцца фармату. Я б папрасіў панэлістаў прытрымлівацца 10-15 хвілінаў сваё уступнае слова, потым ваши пытанні, адказы на пытанні і потым агульная дыскусія, в якой зможа ўзяць удзел кожны, хто тут ёсць. Ну, таксама пытанне ўсё ж таки прытрымлівацца там пэўнага рэгламенту, 5-7 хвілін максімум выступу дыскусіі. Добра, і тады перадаю слово Паўлюку Быкоўскаму, калі ласка. Дякую вялікі, калегі. Я рабіў некалькі даследаванняў контенту беларускіх медыа, звязаных з асвятленнем падзеяў в Украіне. Гэта быў шэраг рознафарматных даследаванняў, і па іх выніку рабіў пэўную справаздачу, і вось зараз гэтыя вынікі гэту справаздачу я магу паказаць пэўныя кавалкі для вас. Я буду адразу казаць пра тое, што хутчэй за ўсё нельга казаць пра дакладныя лічбы пры ацэнкі контенту, якія я тут кажу. Тут можна казаць пра тэндэнцыі, фотоінструменты, якія я выкарыстоўваў для ацэнкі контенту. Гэта часцей за ўсё быў пашыраны пошук Google. Яны не даюць вельмі высокай якасці, калі казаць пра канкрэтныя лічбы. Але тым не менш яны паказваюць тэндэнцыю, і тады можна казаць пра тое, чаго было болей, чаго было меней, прынамсі у гэтым кірунку. Гэта даследаванне пачалося з віленскага саміту ўсходняга партнёрства, пасля якога, власна кажучы, украінскі крызіс і набыў такую, па-першае пачаўся, потым набыў выстрымі. Тут я проста паказваю слайдик, каб нагадаць, як гэта выглядала.
І першае даследаванне тычылася адлюстравання Еўрамайдана ў люстэрку беларускіх медыяў. Сярод ресурсаў, я мушу спаслацца, што тут на слайдах бачаны кароткія спасылкі па лінку, дзе яна была высокая, лінку «Политпросвет», «Кошмарный сценарий», «Львовское герцогство», «Донецкая республика», «Соединенные Штаты», «Привозы и молдаванки». Тут з пэўнай іроніяй і так далей, але тым не менш аўтары савецкай Беларусі паказваюць, што беларускія ўлады незадаволеныя тым, што адбываецца ў краіне. У тым жа ключе і знаходзіцца інтэрв'ю Александра Лукашенка тэлекампаніі НТВ, дзе таксама ідзе гаворка і о переговорах з Турчынавым, тады выконваючы абавязкі прэзідэнта Украіны, а тым, як Лукашенко ставіцца да федэралізацыі Украіны. Пры гэтым тая самая савецкая Беларусія дае падзеі такім нейтральным зноў-такі ключы, але калі мы паглядзім у іншыя выданні, прынамсі у «Народную волю» за тыя ж самыя дні, хто распальвае в Украіне грамадзянскую вайну, тут даецца канкрэтны адказ і гаворка ідзе менавіта пра Расію, а інтэрв'ю Лукашенка ўжо сфокусавана на такім пытанні «Лукашенко не согласен з Путіным». То бок тут уже ёсць такая ацэнка, якой пазбеглі і прэс-служба прэзідэнта, і дзяржаўныя тэлеканалы Беларусі, і савецкая Беларусія. І «Народная воля» хваліць прэзідэнта Назарбаева, які нібыта іграе на апережэнне. Калі паглядзець крымскі крызіс у беларускіх СМІ, то мне было прасцей аналізаваць паведамленні інфармацыйных агенцтваў Белапан і Белта, і тут я заўважыў такія умоўныя пазіцыі. Тут нельга сказаць, што адназначна прарасійскія ці праўкраінскія пазіцыі, але калі сыходзіць з тых тэрмінаў, якія ўжываліся, як называліся ў незаконныя узброеныя фармаванні, казалі, ці гэта так званы прэзідэнт, так званы выконваючы абавязкі прэзідэнт Украіны, ці проста казалі выконваючы абавязкі прэзідэнт Украіны і так далей. Калі казаць па гэтых характарыстыках, то пра украінскіх пазіцый было больш заўважана у Белапана, а пра расійскіх у Белта. А разам з тым нейтральныя пазіцыі пераважаюць в публікацыях абодвух інфармацыйных агенцтваў. Калі забегчы наперад, то менавіта інфармацыйныя агенцтвы якраз у гэтай якасці і захавалі асвятленне украінскіх падзеяў. Разам з тым дзяржаўныя тэлеканалы Беларусі былі дастаткова ангажаваныя. Яны не заўсёды казалі, хто правы, хто вінаваты, на чым баку іх нябеснае воінства, але яны ўжывалі тэрміны, якія ўжывае расійскае тэлебачанне, паказвалі тыя самыя карцінкі, і як мінімум яны не перашкаджалі гэтаму бачанню, расійскаму бачанню украінскіх падзеяў распаўсюджвацца ў Беларусі. Тут яшчэ можна паглядзець больш канкрэтна па колькасці публікацый, але не ведаю, ці гэта варта. Па днях бачна, што шэрая пазіцыя яна захоўваецца прыкладна аднолькава, а ёсць пэўныя ўсплескі праўкраінскіх, пра расійскіх пазіцый. Гэта, калі казаць пра дзяржаўныя інфармацыйныя агенцтва Белта, то это хутчэй за ўсё было калібанне разам з генеральнай лініяй партіі, а калі браць Белапан, то такога калібання фактычна немагчыма заўважыць. Был цікавы обмен любезностями паміж украінскімі і расійскімі журналістамі. Украінскія тэлеканалы заклікалі расійскіх калег не хлусіць, а расійскія калегі зноў-такі папрасілі украінскіх не хлусіць. Але калі я паглядзеў, што падаюць пошукавікі, то аказалася, прынамсі в Яндексе, што по пошуку расійскія СМІ призвалі украінскіх калег, больш частотна на першых пазіцыях выходзіць адказ украінскія тэлевізіёншчыкі призвалі расійскіх калег не абманваць. То бок тут ёсць заўважная такая пазіцыя ва ўсім інтэрнэце. Калі ёсць магчымасць паглядзець па беларускіх сайтах, то ў прынцыпе нічым у гэтым сэнсе не адрозніваецца. То бок в інтэрнэце хутчэй за ўсё гэтая прапагандысцкая пазіцыя была крышачку менш паспяховай, чым на тэлебачанні і іншых традыцыйных СМІ. Важнай характарыстыкай было
для ацэнкі контенту, як называюцца у тых або іншых СМІ вось гэтыя людзі, якія ёсць на па выніках даследавання там мною быў зроблены пэўны сшытак, слоўнік тэрмінаў, якія маглі ўжывацца в англамоўных, нямецкамоўных, рускамоўных, расійскіх, украінскіх СМІ, як украінскамоўных, так і рускамоўных, беларускіх, як беларускамоўных, так і рускамоўных. Аказалася дастаткова цікавая рэч. У большай ступені і заходнія, і украінскія СМІ, у незалежнасці ад мовы, супадаюць у тым, што спрабуюць нейтральна, але разам з тым непамылкова, без ніякай туману называць незаконна ўзброеныя фармаванні ці тэрарыстамі, ці баевікамі. У пэўных СМІ ёсць адрозненні ў іерархіі, але яны не такія прынцыповыя. Адзінае, што можна сказаць, што ў нямецкамоўных СМІ на першую пазіцыю выходзяць пра такое палітычнае вызначэнне пра расійскія сепаратысты, але ў астатнім яны супадаюць і з англамоўнымі і гэтак далей. Вельмі адрозную пазіцыю займаюць расійскія СМІ, дзе на першыя пазіцыі выходзіць баец апалчэння, што відавочна в рускамоўным асяродку мае хутчэй станоўчае, чым адмоўнае значэнне. Прычым пры апісанні вельмі падобных байцоў апалчэння в іншых краінах, у тым ліку в Расіі, ужываюцца іншыя тэрміны. Калі браць беларускія СМІ, то у беларускамоўных СМІ не было адрозненняў па іерархіі, па самых галоўных па частотнасці ўжывання тэрмінаў ад украінскіх ці заходніх СМІ. У рускамоўных вельмі часта тыя самыя апалчэнцы выходзілі на заўважныя пазіцыі. Але галоўная пазіцыя зноў-такі была тэрарысты таксама. Пра што гэта можа сведчыць? Гэта сведчыць пра крыніцу запазычання інфармацыі, пра тое, што несвядома пераносіліся тэрміны, і у незалежнасці ад таго, гэта былі СМІ, якія спрабавалі не падзеяць, ці гэта былі СМІ, якія падтрымлівалі той або іншы бок. Гэта пазіцыя, якую яны запазычвалі з першых крыніц, уплывала на апісанне канфлікту. В Украіне шэраг важных для журналісцкага кола арганізацый распрацавалі тэрміны, трэба апісваць падзеі в Украіне, каго называць діверсантамі, самаабаронай, сепаратыстамі і так далей. Але я мушу зазначыць, што нават в украінскіх СМІ гэтыя парады не выконваліся, бо спрошчаная карціна свету ўсё ж такі і прасцей перадаваць, чым вось такую разглінаваную і складаную. Калі паглядзець па усіх тэрмінах, якія можна было аднесці да назвы ваенізаваных фармаванняў ва ўкраіне, то у вялікай ступені на першай пазіцыі ў суме выходзіць слова баец, але у розных мовах яно можа мець розную ацэнку, і выходзіць слова тэрарысты. Калі яшчэ таксама трэцяя такая пазіцыя па колькасці баевікі, але не ў апошнюю чаргу дзякуючы існаванню шматмоўнага тэлеканала Russia Today, у заходнім свеце прысутнічае пазіцыя апалчэнцы, якая займае прыкладна такую ж самую роўную пазіцыю, як і баевікі. Дзякуй за ўвагу, гэта вельмі караценька вынікі даследавання. Калі камусьці будзе цікава, тут ёсць кароткая спасылка, паводле якой можна паглядзець і больш падрабязна пабачыць вынікі ці нейкія канкрэтныя словы і методыку даследавання. Дякую, Павлюк. Я думаю, что для затравки вот такая картина того, как это все описывалось в белорусских медиах, как державных, так и недержавных, вельми такие цікавий аналіз. А зараз я б тоді хотів передати слово Денису Лавнікевичу, який, може бути, поспробував би неяк описати, як це виглядало все ж таки з пункту гледження Росії, з боку російських сродків масової інформації, і які причини, може бути, гэтага былі.
Так, не будем разговаривать. Ну, найперш я б хацеў ўсё ж сказаць пару словаў не пра расійскія СМІ, а пра тыя міты, якія былі разбураныя падчас апошніх гэтых паўгады інфармацыйнага супрацьстаяння. Мне здаецца, разбурыліся як мінімум два міта вялікіх. Першы міт гэта тое, што сучасныя людзі і асабліва моладзь пачалі нашмат меней глядзець тэлевізор, і тэлевізор ужо не так уплывае на сучаснае грамадства, як 10 або тым больш 20 гадоў таму. Як высветлілася, гэта зусім не так, і расійскія тэлеканалы яны адыгралі сваю ролю, вялізную ролю, на жаль. І у тым, і як высветлілася, яны уплываюць і на тую моладзь, што карыстаецца інтэрнэтам і больш часу бавіць у інтэрнэце, чым перад тэлевізорам і так далей. Гэта першы міт. Другі міт, які быў разбураны, гэта тое, што адукаваныя, разумныя людзі, у тым ліку маладыя адукаваныя людзі, якія актыўна карыстаюцца інтэрнэтам, яны ўсё ўспрымаюць інакш, яны не настолькі, не так моцна на іх уплывае прапаганда. Яны самі могуць вызначаць сваю кропку гледжання і ствараць нейкі ўласны вобраз падзей. Але, як высветлілася, гэта таксама зусім не так. Па-першае, таму што значная частка той жа моладзі, яна і ў інтэрнэце палітыкай не цікавіцца. Па-другое, што агітацыйная, ўжо чыстая біялогія, што людзям увогуле, большасці людзей не ўласціва ўключаць мазгі, проста таму, што гэта вымагае пэўных энергетычных ды іншых затрат. Ім прасцей узяць ужо гатовы пункт гледжання, які ім падаецца праз тую ж тэлевізію, або уласна паводзіна ў расійскіх СМІ. Мне ўсё ж у пэўнай ступені цяжэй меркаваць пра тое, што адбывалася ў Маскве, бо я заставаўся ў Менску, працаваў у Менску. Але вось з вопыту гэтых усіх мінулых месяцаў сваёй працы ў газеце РУ я магу зазначыць наступнае. Так, сапраўды, быў такі моцны ўсплеск, і рабілася тое, што вось я, напрыклад, заяўляў нейкую тэму па беларускіх падзеях, бо я не магу рабіць матэрыял на рэдакцыю, калі я не ўзгадніў тэму. Спрабую ўзгадніць тэму, а мне адказваюць, што ты ведаеш, гэта так цікава, але вось у нас зараз усе рэсурсы, усе нават ганарарныя фонды і ўсё падобнае кінутае на Украіну. І сапраўды ў тыя месяцы гэта асабліва было моцна відаць, моцна бачна падчас крымскага крызісу, што сапраўды да 90% артыкулаў, да 90% як ленты навінаў, так і ленты артыкулаў у газеце РУ яны былі засяроджаны на украінскіх падзеях. Пазней гэта ўсё, і так сапраўды была такая ура-патрыятычная рыторыка. Вельмі моцная. Што цікава, што гэта пайшло, так сказаць, на спад, пачало губляцца ў пэўнай ступені ўжо калі пачаўся ўзброены канфлікт на ўсходзе ўкраіны. І вось апошнімі тыднямі, нават апошні месяц, у той жа газеце РУ друкуецца ўсё больш і больш артыкулаў, якія досыць так, як бы гэта сказаць, карацей кажучы, ужо не ура-патрыятычныя, хутчэй наадварот, што і ў Крыме нічога не атрымалася добрага, і пустэча ды галеча, і што на ўсходзе ўкраіны ўсё не вельмі добра, і што і нават ужо адкрыта пішуць, што Пуцін проста, што зрабіў Пуцін, ён зрабіў тое, што яму патрэбна, ён зліў з Расіі усіх маргіналаў, усіх нацыяналістычна настроеных дзеячоў правінцыйных, якія не маглі сабе аніяк рэалізаваць у правінцыі, але ім вельмі карціла, і не збіраецца іх пускаць абратна, хіба што ў рэфрыжэратарах.
Вось. Вось гэтая думка ўжо пачынае панаваць, і пра гэта ўжо можна пачытаць проста зараз. Хаця, канешне, працягваюць і газетару, і іншыя пінаць тую ж Украіну у плане, што будзе з энергетыкай, што будзе, там, крытыкуюць гэтыя 8 прапановаў урада Украіны па пазбаўленню ад газавай залежнасці ад Расіі, крытыкуюць вельмі моцна, ну, натуральна, што ж яшчэ рабіць, крытыкуюць вельмі моцна вось гэтую асацыяцыю, менавіта эканамічную частку асацыяцыі з Еўразвязам. Ну, здаецца мне, што пройдзе і гэта праз пэўны час. Прынамсі, зараз актыўнай прапаганды за сепаратыстаў, ну, у газеце РУ ўжо няма, знікае яна пакрысе і ў іншых расійскіх крыніцах. Ну і апошняе, што я мушу заўважыць па гэтай тэме, за ўвесь гэты час гэтага канфлікта не было аніводнага запыту да мяне з маскоўскай рэдакцыі, вось як да ўласнага корэспандэнта, каб я зрабіў нейкі тэкст пра тое, што там, умоўна кажучы, Беларусь выступае супраць кіеўскай улады. Хутчэй наадварот, з адваротнымі пунктамі гледжання, што і Майдан гэта было добра, і што насамрэч цэнзуры ці нават не было запытаў на падобныя прарасійскія, антыукраінскія допісы, артыкулы і так далее. Газета РУ — это достаточно либеральная СМИ по российских мерках. Но у любым выпадку яно кантралюецца наўпрост Крамлём праз свайго ўладальніка, яно належыць гэтаму Мамуту, алігарху Мамуту, які не усходняй гэтай грамадзянскай свары, а менавіта падчас крымскага крызісу быў нейкі перыяд такога, ну, сапраўды ура-патрыятызму на кшталт выдання «Взгляд» РУ, там, ці нават расійскіх тэлеканалаў. Ну і варта нагадаць, што ўсё ж зараз і Лента.ру, і, то бок, два буйнейшых Лента.ру і Газета.ру, два буйнейшых онлайновых СМІ, яны належаць аднаму холдынгу, уваходзяць у адзін холдынг з гэтага Мамута. Просто, вот, я не буду долго забирать час, просто яшчэ раз на дакладненне, а вось гэта ўсплёск ура-патрыятызму, па вашых адчуваннях. Гэта была наўпроставая замова з Крамля, ці гэта было унутранае там самаадчуванне, самацэнзура, можа быць, рэдактароў і выдаўцоў гэтага? Мне падаецца, што як і любое грамадства і ў Беларусі, і ў Расіі, так і штат журналістаў газеты РУ, а ён вялікі, ўсё ж, ён не аднастайны. Там ёсць і сапраўды тыя, хто ура-патрыёты, і, напрыклад, увесь час вядомы эканаміст Алексашенко, напрыклад, які вядомы сваімі ліберальнымі поглядамі, ён рэгулярна друкуецца у газеце РУ, і тая ж Юлія Латыніна. Але ёсць сапраўды так і ура-патрыёты і там. Ну, пэўны час газета РУ гойдалася паміж тымі і тымі, але зараз усё ж зноў вяртаецца да больш ліберальнага погляду, такого не прапуцінскага. Я кажу, некаторыя рэчы пішуцца наўпрост. Я, на жаль, не захапіў з сабой нейкія тэксты, але наўпрост пішацца, што вось Пуцін зліў гэтых маргіналаў-нацыяналістаў і не чакае іх абратна, і то бок ён дамогся свайго. Вось гэта пішацца адкрыта ўжо. Добра, дзякуй, Денис. Я думаю, што яшчэ будзе ў нас час падыскутаваць такія актывізацыі нейкіх унутраных рысаў расійскага ў дадзеным выпадку грамадства, проста умела зроблена. Ну і зараз я б хацеў даць слова Андрэю Паротнікаву. Можа быць, ён меў вельмі такую цікавую серыю тэкстаў у сваім рэсурсе беларускі. Ўсё ж такі можна вынесці нам і дзяржаве, і грамадству урокі з таго, што адбывалася ва ўкраіне і вакол Украіны вось гэтыя месяцы. Ну, па-першае, трэба Майдан папросту паслужыў такім каталізатарам таго, што адбылося па любым выпадку. Можа быць, не ў гэтым годзе, але праз год.
прыватнымі расійскімі каментатарамі недзе там у інтэрнэце, лайв-журнале і гэтак далей, гэтак далей. Спачатку гэта выглядала як нейкая неадукаванасць і хамаватасць. Але зараз бачна, што воленс-ноленс, але ўсё гэта прывяло да вельмі з гэтай сітуацыі збоку і рабіць нейкія высновы, што гэта здарылася не з намі. І першы такі момант, тое, што мы можам адзначыць, гэта тое, што любая інфармацыйная вайна пачынаецца з прыніжэння свайго верагоднага суперніка. Не абавязкова, каб гэта прыніжэнне рабілася на афіцыйных узроўнях, абавязкова, каб яно рабілася масава і даволі працяглы час. І вось падчас гэтага крызісу нешта такое пачалося ў адносінах да беларусаў. Цяжка сказаць, ці гэта нейкая цэнтралізаваная замова, ці можа папросту рэакцыя на тое, што афіцыйны Менск зрэагаваў не так, як таго патрабавала расійская грамадская думка. Можа быць і другое, можа быць і першае. Тут нічога дакладна мы зараз сказаць не можам. Другі момант, што можна было назіраць на Беларусі, гэта стварэнне нейкіх такіх фэйкавых ідэнтычнасцяў. Типа украінцаў нема, вось ёсць нейкія там галічане, а потым ёсць нейкі там маларосы, яшчэ нейкая такая лухта, якая тым не менш гуляла працяглы час на рознага роду маргінальных рэсурсах інфармацыйных, а потым паціху і пачала неяк з'яўляцца і на больш прыстойных, паважаных і такіх сур'ёзных рэсурсах. І вось што адбываецца зараз. Памятаеце такого Шелеговіча, здаецца, да? Там это аматар яцвяжскай справы на Берасцейшчыне. І што гэта за рэсурс? Я думаю, што нікому казаць не трэба. Зноў-такі цяжка сказаць, што гэта. Гэта нейкая замова з боку там расійскіх уладаў, каб паспрабаваць націснуць на беларускія ўлады, ці гэта два гарадскіх вар'ята знайшлі друг друга, то бок гэты Мадэст і там Шелеговіч. Але маем тое, што маем. На жаль, прыходзіцца канстатаваць, што в сённяшнім сваім стане беларускае грамадства, яно не тое, што даволі, яно фактычна безабароннае перад нейкім такім знешнімі негатыўнымі агрэсіўнымі ўплывамі. Не стварыць якасны інфармацыйны контент на сваю карысць, а зрабіць так, каб грамадства не бачыла ніякай альтэрнатывы. Не асабістай, не як нейкія новыя альтэрнатыўныя ідэі таму, што агалошваецца з высокіх трыбунаў, не як нейкая такая палітычная сіла, якая б магла там выступіць супернікам. Інфармацыйна. Галоўнае, каб там не гучала прозвішча аднаго нам всім вядомага чалавека. А так яны могуць несці любую ахінею, як заўгодна і ўсё, што заўгодна. Што яны і робяць? Той стан, у якім прыбывае наша медыйная прастора, на жаль, гэты стан, на жаль, не, скажем так, не дапамагае стварэнню якаснага менавіта грамадска-палітычнай інфармацыі. Тут все вельмі цяжка. І з-за таго, што ўсё ж такі сённяшняя ўлада прызвычаілася гаварыць маналогам, а не там дыалогам ці дыскусіі, я вельмі больш так шырока. Што ў гэтых умовах можна зрабіць? Складана сказаць, таму што сама з'ява інфармацыйнай вайны, яна для нас новая і яна даволі не вывучана. Ёсць дастатковыя методыкі, ёсць маса людзей, якія вельмі паддаюцца ўплыву, і гэтых людзей могуць выкарыстоўваць. Паглядзіце, колькі за апошні пару год у нас з'явілася. Ёсць ікона Рунета, Сергій Астахов, православный деятель всея интернета. Человек психічна хворы. Але вось на ягоных гэтых відэаматэрыялах можна папросту пабачыць, скажем, як расійская прапаганда ўплывае на мазгі чалавека. То бок гэта класічны варыянт, калі тое, што у цвярозага на вуліцы, вельмі не смешна на самой справе. Таму што ідзе вельмі моцная падмена паняццяў,
ідзе вельмі моцная падмена здаровага сэнсу. Ну, то, што Денис сказаў, што зараз типа вось газета там у расійскай медыапрасторы папулярная ідэя, што Путін зацеяў все гэтыя падзеі на ўкраіне, каб некалькі тысяч маргіналаў з'ехалі з Расіі. Прабачце, але в выніку ён атрымаў 45 мільённую варожую краіну. І калі вось, ну, такое несупадзенне і такія алагізмы грамадства праглатвае, гэта азначае, што з грамадствам вельмі вялікія праблемы інфармацыйных рэсурсаў. Ну добра, як змагацца з інтэрнэтам? Можна забараніць, можна там ці вырезаць нейкія тэлеканалы, кавалкі там, цэнзураваць, але ж мы жывем у тую эпоху, калі інфармацыя, яна як вада ў любым выпадку, так ці інакш, знаходзіць сабе дарогу. Чым больш забаронаў, тым больш давера да той інфармацыі, якая ідзе. Класічны варыянт гэта Еўропа з пашырэннем папулярнасці рознага роду экстрэмісцкіх арганізацый, ідэалогій і гэтак далей. З аднаго боку, а з іншага боку акіяну Злучаныя Штаты, дзе ёсць 4 нацысцкіх партый, афіцыйна дзеючых і працуючых. Ну і што? І дзе экстрэмісцкая ідэалогія на выніку аказалася больш запатрабаваная ў Еўропе ці ў Штатах. Таму, якія зараз папросту не могуць быць выкарыстаны, гэта такі паліатыў і фактычна гэта нейкія пажарныя крокі, каб калі пачнецца нейкая моцная інфармацыйнага палітычнага інфармацыйнага прадукта ці грамадска-палітычнага. У краіне, у якой фактычна няма палітолага, у нас, я лічу, што у нас ёсць толькі 3 нармальных эксперты. Ну, на жаль, калі вырашаць ударыць па нам, Угледжання, асабліва то, што датычыцца магчымых мераў, што іх фактычна няма. ну іх не шмат, іх вельмі не шмат, яны все вельмі слабыя. Ну, але тым не менш в Молдове, в краінах Балты, адключэнне каналаў, конечно, гэта не вырашае всю. На літвінскіх номерах. В романе з Менска нашмат менш, я думаю. Нашмат. А дзякуй аўдыторыі, калі ласка, ваши пытанні, но я думаю, што Толік можа далучыцца тут, каб быць нароўні з усімі конкретна, альбо ўсім адразу панелістам. І на першыя 3 пытанні адкажам, дальше паглядзім, што у нас будзе па часе. А можна працяг зрабіць? Ну, выступ, ну, мы планавалі, што потым будзе дыскусія, ну, калі... Рэпліка. Рэпліка. Ну, давайте кароткая рэпліка. Анатолий Тарас, я хочу сказать, что тут уже вышли пытания, чи есть центр некий, чи есть замова, откуда з'явилася эта идея. Я хочу вернуть вашу увагу на то, что апошніх там 13 годов Россия занималась с коленом. Весь этот час там шукали национальную идею. И нашли. Это вельми новая, в той же час вельми старая ідея збирання російських землів і оборона тих російців, які, як там кажуть і пишуть, не по своєму жаданню раптом перетворилися у чужинців у власній країні. Это російці в Латвії, Україні, Білорусі, і гэта в Казахстані і так далі. І ми бачимо, що ця ідея отримала шаленую підтримку Росії. Треба боронити російців, треба боронити російську мову. Треба вернуть Крым, який завсёды був наш. І вплив на білорусів. Месяц тому був соціологічний опрос, я, на жаль, не пам'ятаю, хто його проводив. 62% белорусов підтримали захоп Крыма. Сказали, это историческая правда, потрібно було. Что тычется этой войны, я бы сказал, что это не информационно-психологичная война, не информационная, а психологичная война, у якой информация з'является зброей. Это менавіта психологичная война. А был такой человек, усе його добре ведають по книжках, Геббельс, и он вельми добре показал, что головний секрет пропаганды – это повтор. Не потрібно чоловіку, навіть адукованому, ніяких логічних аргументів. Треба долбить і долбить одно і то ж. Увесь секрет пропаганди – колькі разів повторять. В ідеалі раніцу, день, вечорком, кожний день, кожний тиждень, і праз месяц ти ж 60
70-80% будуць думаць правільна. І паколькі гэта накіравана вось у гэты бок збіралі рускіх земляў, быццам рускіх, і абарона расейцаў, якія ператварыліся ў чужынцаў на ўласнай зямлі. Латвійская земля гэта ж расійская земля, беларуская земля гэта расійская земля, украінская земля это грузінская, ўсё гэта Расія. Так вось ёсць такая служба. Я хочу звернуть вашу увагу, она мае назву Федеральное агентство Россотрудничества. На жаль, не все гэта ведаюць. Эта организация мае бюджет годовых $550 миллионов. Штат у Москве некалькі тысяч службоўцаў. Афіцыйныя прадстаўніцы ў 76 краінах мира. Это вельмі моцная организация. Менавіта яна ўсё гэта координуе, направляе, кіруе і як там, що сказати, інтересі, не ведаю, працуе у гэтым напрамку. Кирилл Косачев, его позначальное, это былы старшыня Думского комитета по замежных справах. Кто працуе? Ну, по-першае, гэта афіцыйныя прадстаўніцтвы Россотрудничества гэтага. Далей сотрудники, супрацоўнікі посольстваў, супрацоўнікі расійскіх домов, а у нас ось мы тут размаўлялі некалькі дзён таму, адразу 2 або 3 новых дамы открыліся на Беларусі. Это прадстаўнікі розных арганізацый фондаў Расійскай Федэрацыі. А з другого боку, гэта местныя кампрадоры, якія атрымалі інфармацыйную падтрымку і, што вельмі важна, фінансавую. Ну, напрыклад, усім добра вядомы сайт Заходняя Русь. Вось тыповыя кампрадоры, агенты Москвы, без усяких там косак. Сапраўды агенты Москвы, кампрадоры. Наши улады або не разумеюць усю моц гэтай пагрозы, або разумеюць, але баяцца нешта рабіць, каб Москву не зліць. Я не ведаю, як на самой справе. Это. І вось такі яшчэ прыклад. Журналист, есть такой фонд, ресурс BuzzFeed, Макс Седан, это по-российски зачитаю, сообщил, что российская кампания по формированию отношений в мире к вторжению на Украину включает вербовку и подготовку новых штатных интернет-троллей, которых используют для распространения взгляда российской власти. По информации издания, в среднем за день каждый тролль должен оставлять 50 комментариев к новостным статьям. Каждый блогер должен вести 6 аккаунтов в Facebook, публикуя минимум 3 записи в день и дважды участвуя в обсуждениях сообщества. Все остальные сотрудники, получая за это деньги, должны вести по 10 аккаунтов в Twitter, публикуя по 50 твитов ежедневно. Вот он механизм. Праца. Каждый день, то я же сказал, каждый день есть центр, есть люди, есть гроши, и все это робится. Господар Тарас, вы забылись про православную церкву. А, я не забывся, але церкву, я тільки зачепив, одразу ж укритися і знімаю. Это тільки там ганьбить нашу святую церкву. Церква справді, ось це наш митрополит новий, Павел. Ну, добре, що він такий дурний. Коли був розумний чоловік, це було вельми страшно. Господар Анатолій. Добре, чому? Дякую за репліку. Ну, все ж таки переходимо до питання. Мене питання. От спочатку, почав з потім. Я не веду, хотів задати питання коротке. Чи ви бачите ніяку реакцію на початок цієї війни? Почалася з Майдану, у актуальної політики білоруських владів. Але я зроблю невеличку подводку, тому що абсолютно згодний з господарем Тарасом, що нема сенсу обмірковувати питання інформаційної війни у відриві від інших питань так званої м'якої сили. Всі ті русские доми, які відчиняються, мені довелося недавно бути у цьому домі Москви, який стоїть на узбережжі Свісличі, і там відчування повного, що там нічого не відбувається. Да? Тобто це такий от ангар, який в певний момент може бути наповнений там фондами, тими солдатами інформаційної війни, круглими столами і тими компонентами м'якої сили, які там інформаційною війною не вичерпуються. Але все ж таки, Майдан був вже доволі давно, шмат місяців пройшло. Було кілька фазів,
і слів Януковича, і Крим, і конфлікт на Донбасі. Ми бачили з тих лічбів, які озвучив господар Бутковський, що на початку ввогуле ніякої лінії в офіційних СМІ не проводили. Стали там брати інформацію з російських СМІ, які терміни використовувати, які навіть підсвідомо стали використовуватися і білоруськими СМІ. Але ми бачимо певний час білоруська влада стала неким чином коректувати свою ідеологічну лінію. Снят міністр інформації, відбулася ротація на посаді міністра, виступ Лукашенка на білоруській мові. Певна була незрозуміла ситуація з так званими георгіївськими, гвардійськими ленточками на День Победы. У меня питання, ці відреагувала, на ваш погляд, на погляд експертів, ці відреагувала білоруська влада на ось той рехо інформаційної війни, якое докатилося до Білорусі з фронтов російсько-українських. Так само у контексті того, що був досвід інформаційної війни супроть персонально Лукашенка у 2010 році, коли там «Красный батько-1», це, конечно... Дякую, господар Остапенко. Ми спочатку наберемо питання, потім будуть відкази. Питання про Тарку. Вы мне сказали, я так не зрозумів, що включать свої шари інформаційної війни про основну церкву, так тоді треба просто, хотілося б розмежувати. Ви маєте на увазі нову церкву православного РПЦ чи православну церкву Білорусі. Тому що то, что делается, скажем, на сайтах православных российских, это одно, а то, что делается в Беларуси, это иншее. Не то, что зовсім, но иншее. Это я могу сказать. Ніяке пояснення. Добре, дякую. Ще питання у когось? Коротенько. По ваших прогнозах, в ближайшие там 20 годов не пишете, что Россия просто развалится? Оптимістично. Я пропоную все ж таки речі ж тематики заявленої притримлюватися. Це велике особне питання. Може, давайте по черзі відказувати, бо зараз наберемо питання і заблудимося. Ні, все зрозуміло. Я ж казав, 3 питання. Війни в Україні. Хто перший? Ні, давайте, може, я. На мой погляд, нельга напрот зв'язувати відставку міністра і як свідчення того, що нібито гэта була прадказальная адстаўка. Іншае пытанне, што надзеі беларускіх выдаўцоў, што будзе нейкая іншая фігура новага міністра, не спраўдзілася. А што тычыцца увогуле, ці задзейнічаны досвед прадухілення інфармацыйных, так скажем, навалаў на Беларусь, то таксама кантралююцца кабельныя сеткі. У іх заўсёды можна мяняць контент. Тое, што з беларускіх кабельных сетак даўно выпалі украінскія тэлеканалы, но гэта раней выглядала як адказ на аранжавую рэвалюцыю. Ну вот зараз выпало, мае цешчы не. Ну, насамрэч, гэта можа быць і канкрэтна у кожнага з правайдераў ёсць свая гульня, сваё адчуванне лаяльнасці, нелаяльнасці і гэтак далей, бо некаторыя правайдеры фармальна ёсць недзяржаўныя, незалежныя, але все яны ведаюць, хто дае ім ліцэнзію, як яны могуць яе згубіць. З другого боку, для беларускіх уладаў абсалютна незразумелым ёсць той фармат інфармацыйнай вайны, які прысутнічаў у сеціве, бо паводле тых жа дадзеных беларускай аналітычнай майстэрні, якая ў траўні Вардамацкі праводзіў даследаванне, каля 20%, зараз можна глядзець больш дакладна, 20,8% атрымлівалі інфармацыю ў сацыяльных сетках пра тое, што адбываецца ў Украіне, 45,2% атрымлівалі інфармацыю ад сяброў і знаёмых. Гэта вельмі падобныя, так скажем, фарматы, гэта такое сарафаннае радыё, і яно якраз шмат у чым рэтранслявала тое, што адбывалася, то, што паказвала расійскае тэлебачанне, і гэтыя ж самыя канцэпты ішлі і пра сацыяльныя сеткі таксама. Таму вось калі калегі казалі пра тое, што сацыяльныя сеткі, на іх быў вялікі спадзеў, што яны нібыта будуць трансліраваць нешта іншае, то там было і тое, і другое, але таксама падтрымлівалася пазіцыя Расіі, яна рэтрансліравалася і ў вялікай ступені. І гэта заўважылі шмат якія даследчыкі, і расійскія, і украінскія, і іншыя.
Про распад России мне Ні, складно чекай, сказать. давай по черзі. Спочатку все ж таки про реакцію білоруських уладаў, може є що додати у Дениса, у Андрея. Ну, наконт рэакцыі беларускіх уладаў я б сказаў, што паводзіны адносна падзей, што адбываліся паміж у межах расійска-украінскага канфлікту, яны прынцыпова гэтай рэакцыі нічым не адрозніваліся ад рэакцыі на іншыя падзеі. Звычайнае лавіраванне паміж некалькімі цэнтрамі сілы. Ну, за 20 год свайго владарства Лукашенко ўжо просто стаў звышмайстрам паводзінаў, якія добра адлюстроўваюцца ў габрэйскай показцы. Рабинович, идет дождь, вы без зонтика и абсолютно сухой. Как это? А я между струйками. Вось и белорусские улады уже настапарылись таким чином себе поводить, как и нашим, и вашим. То Лукашенко дае, запрашае на белорусские аэродромы павелічаную колькасць расійскіх самолетаў, і адначасова ён едзе ў Кіев на інаўгурацыю Парашенка і цісне яму руку і усміхаецца. Ён робіць і то, і прынцыпова гэта не адрозніваецца ад іншых падзеяў. Вось як ён не прызнаў Абхазію і Паўднёвую Асетыю, так ён не прызнае і анексію Крыма, але прытым у іншых рэчах ён працягвае падтрымліваць Маскву. Прынцыпова тут нічога не змянілася. Ну а калі згадаць сапраўды змену ўлады ў міністэрстве інфармацыі, што змянілі Прыляскоўскага на Ананіч, ну ведаеце, ёсць вельмі добры выраз на гэтую тэму, што савое пень, што пнём у саву. Ну все. Андрей, ну, питання було не стільки про інформаційну реакцію, скільки про реакцію в плані перебудови інформаційної безпеки. Я не лічу, што гэта неяк звязана. Я не бачу тут узаемасувязі ніякай. Я не бачу ніякай какой-то, калі гэта менавіта пра перабудову інфармацыйнай бяспекі, каб нешта змянілася, потому что метады ўсё тыя ж. Гэта трымаць кантроль над рубільнікам, і калі што, гэта рубільнік апусціць. Ну, на больш пакуль мазгоў не хапае. Вялікае пытанне, ці ёсць там каму ўвогуле займацца такой нейкай інфармацыйнай ці інфармацыйна-псіхалагічным суперніцтвам. Таму што, напрыклад, мне казалі, што тыя дзяржаўныя рэсурсы, якія былі выдаткаваны на ідэалагічную працу, яны застаюцца незапатрабаваныя. Ніхто не ведае, што рабіць. Грошы есть, рабіць каму няма. Это праблема наших дзяржапаратаў, якасць кадраў, якія там ёсць. Наконт што такое цікавае было, ну прынамсі у гэтым годзе, гэта здаецца ў сакавіку там чарговы ці то з'езд, ці то там нейкая канферэнцыя БРСМ была, і там прагучала, што БРСМ таксама стварыў свае каманды гэтых троляў, як там называюцца, маладзёвыя каманды хуткага інфармацыйнага рэагавання, якія там ведуць нейкія аккаунты таксама, і гатовыя па першаму свістку пачаць там нешта посціць недзе. Ну, можа... Вядуць альбо гатовыя пачаць? Я думаю, што і вядуць, але там наколькі гэта якасна і масава, я... Это особное питание. Глядзячы, што посціць. Іх куратары іх чытаюць. Кураторы обов'язково читають. Это ж глядячи, що постять. Господарство. Ну і другое питання було про церкву як одну со зброяў этой інфармацыйна-псіхалагічнай войны. Ну, може бути, я вже так протягну на конт церкви. Ну, по-перше, я не хочу нікого покрыўдзіць, але з маёй кропкі гледжання праваслаўная церква расійская гэта камерцыйная установа. І таму яны сабе паводзяць як нармальная камерцыйная установа, дыстансаваўшыся ад палітыкі і ад канфлікта ў тым рэгіёне, дзе ў іх ёсць вельмі моцныя бізнес-інтарэсы. Таму што, здаецца, ці 30, ці 40% ўсіх прыходаў расійскай праваслаўнай царквы яны месцяцца на ўкраіне. І яны даюць вельмі добры даход. Ну, хаця б таму, што ва ўкраіне сапраўды людзі вераць. Калі у нас
стабільная гэта лічба удзельнікаў набажэнстваў на Вялікдзень 130-150 тысяч, тое, што фіксуецца МУСам. У Расіі недзе каля 10 мільёнаў, то ва ўкраіне больш за 14. Пры тым, што ва ўкраіне людзей 3,5 разы жыве менш, чым за Расію. І, канешне, што Кірыл і патрыархат яны занялі вельмі такую пазіцыю, як сказаць. Я не могу сказаць, што яна не тое, што ўзважаная, але яны папросту так неяк самаўстраніліся ад гэтай праблемы, і пакуль у іх гэта атрымоўваецца. Наколькі працяглы час гэта ў іх атрымаецца, пытанне вельмі вялікае, таму што не так даўно, здаецца, пазаўчора памёр прадстаяцель Украінскай праваслаўнай царквы, маскоўскага патрыархата Владзімір, і хто прыйдзе на ягонае месца і якіх поглядаў будзе гэты чалавек. І, дарэчы, перад Украінскай царквой маскоўскага патрыархата таксама стаіць пытанне, што трэба неяк рэагаваць на фактычна вайну, якая вядзецца супраць Украіны. І нельга выключаць таго, што яны адложацца ад Масквы. Гэта таксама такі варыянт ёсць. Мне цяжка, я не надта дасведчаны ў гэтых царкоўных справах, таму мне тут цяжка неяк. Калі пытанне палягала ў тым, ці ёсць нейкая цэнтралізаваная палітыка і пазіцыя царквы адносна ўкраінскага крызісу, то я яе не бачу. То бок тыя нейкія эксцэсы, якія ёсць там з гэтай рускай праваслаўнай арміяй, гэта хутчэй там шыза на месцы, а не нейкая такая цэнтралізаваная і прасоўваемая палітыка. Спадар Лаўнікевіч гэтае пытанне закрануў. Я магу, па-першае, сказаць з уласнага досведу, што сапраўды я згодны з Андрэем у тым, што у цэлым украінскае грамадства значна больш рэлігійнае за расійскае ці беларускае. Але ж ва ўкраіне там ёсць альтэрнатыва, нават у межах уласна праваслаўнай царквы. Там ёсць кіеўскі патрыархат, ёсць маскоўскі патрыархат. Ёсць аўтакефальная. Ёсць аўтакефальная. У Беларусі, калі гаворыць менавіта пра праваслаўную царкву, фактычна альтэрнатывы няма, бо беларуская аўтакефальная царква існуе хіба што намінальна. Будзем шчырымі. Вось. То бок, так, мы ведаем, што маскоўскі патрыярх, ён вельмі доўга адмоўчваўся, на што шмат хто звярнуў увагу, адносна падзей Майдану, асабліва адносна Крыму. Ён вельмі доўга маўчаў, і нават пасля ён вельмі сціпла так нешта выказваўся на гэтую тэму. Але ж мы мусім не забываць, што ўсе прыходы, увесь беларускі экзархат, яны ўсё ж атрымліваюць, мусяць прытрымлівацца, так бы мовіць, сваёй лініі партыі, то бок прытрымлівацца афіцыйнага меркавання, афіцыйных тлумачэнняў, якія зыходзяць з Масквы. І калі нават гэта, дарэчы, не такая рэдкая справа, калі прыхаджанкі нейкія, звычайна гэта жанчыны сталага ўзросту, там звяртаюцца нават у царквах да бацюшак, каб яны патлумачылі ім, што ж на самой справе робіцца. І атрымліваецца тлумачэнне менавіта праз прызму гледжання прарасійска, звычайна настроеных царкоўных дзеячоў. Я гэта меў на ўвазе, калі рабіў сваю рэпліку. Дзякую. Денис, і трэцяе пытанне ў нас было... Павел не выказаўся. Павел таксама хацеў яшчэ красоту, да? Я не ведаю, ці варта сур'ёз абмяркоўваць гэтае пытанне менавіта у складзе прысутных экспертаў, бо ёсць людзі, якія рэальна займаюцца даследаваннем канфесійнай сітуацыі і так далей. Адзінае, што я магу заўважыць, што як і в расійска-грузінскай вайне руская праваслаўная царква заняла вельмі стрыманую пазіцыю і, нягледзячы на палітычную кан'юнктуру, прапанаваную Кремлем, адмовілася мяняць межы, так бы мовіць, распаўсюду
Рускай праваслаўнай царквы на Асетію і Абхазію. Яны захавалі добрыя стасункі, наколькі гэта магчыма, прынамсі афіцыйныя з грузінскай царквой. І я думаю, што в украінскіх падзеях афіцыйная пазіцыя Рускай праваслаўнай царквы Маскоўскага патрыархата будзе захоўвацца прыкладна такой же самай. Іншае пытанне, што ёсць афіцыйная пазіцыя, так мовіць, узроўні сіноду, і ёсць святары, якія часам не вельмі дыпламатычна выступаюць і часам карыстаюцца кан'юнктурай і гэтак далей. Вось гэта вельмі розныя рэчы. Таму я думаю, што гэтае пытанне лепей абмяркоўваць у іншым коле экспертаў. Ну, але все ж таки ёсць тое, што вот на акупаваных ці занятых там тэрарыстамі, сепаратыстамі часткі Украіны все ж таки праваслаўныя святары расійскай праваслаўнай царквы у значнай ступені яны падтрымлівалі менавіта сепаратыстаў, так ці інакш. Я думаю, што там было рознае. Цяжка сказаць, наколькі значна. То есть, што такія асобныя выпадкі былі, але ці былі гэта значна там на агульным тле з улікам агульнай колькасці святароў, то цяжка сказаць. Мы ж не ведаем. Акрамя таго, это же, калі браць менавіта царкву, то там важна кананічная тэрыторыя, важна, хто прызнае гэтую царкву і гэтак далей, як там перадаецца гэта зверху ўніз. І там вельмі шмат ёсць пытанняў, і калі мы памятаем, у нас владыка Філарет адышоў ад справаў, мітрапаліт Павел прыйшоў да справаў, усе чакалі, калі канкрэтна ў царквах зменяцца звароты, каго трэба здравіць успяваць. Гэта таксама было важнае пытанне, бо мы памятаем, што ёсць пытанне наконт беларускага грамадзянства і працы ў рэлігійных арганізацыях у Беларусі. Добра, дзякую. Ну і, можа быць, там вельмі коротка на трэцяе пытанне, якое прагучала, ваше меркаванне, ці у перспектыве бліжэйшых 20 гадоў ёсць магчымасць тое, што наша усходняя суседка будзе працэс перафарматавання, скажем, вот так вот. Ну, мне здаецца, што тут, можа быць, БНР бы взял на себе такую задачу і па гэтаму пытанню правесці, напрыклад, спірытычны сеанс ці сеанс гадання на картах Таро. То бок, ну, хто ж ведае? Я асабіста сумнеюся, што там ось. Магчыма, Каўказ ад іх і адваліцца, яны толькі перакрэсцяцца, хай ідуць да халеры. Але ж... То бок не хутчэй. Ну, хутчэй не, чым так. Не шмат зацікаўленых, каб яна рухнула. Добра, дзякую, Андрей. Денис, ну, я згодны з Андрэем наконт спірытычнага сеансу, бо сапраўды тут нейкае меркаванне, нейкі прагноз рабіць няма сэнсу, але я магу літаральна два слова сказаць ад сабе, што крый нас Божа, калі Расія распадзецца, бо як бы мы да яе не ставіліся, але калі Расія распадзецца, то ўсе рэсурсы Сібіры ды Уралу, да Дальняга ўсходу дастануцца кітайцам нашым малойшым. Вось, а гэта будзе жудасць, бо у нас рэсурсаў няма. У нас рэсурсаў няма. Вось, бо калі яны атрымаюць доступ да тых рэсурсаў, то праз некалькі ўжо дзесяцігоддзяў можа споўніцца мара, ну не мара, а план, ці што выказваў Мао Цзэдун пра паднебесную ва ўсім свеце. То бок вось толькі нам не хапала, каб да рэсурсаў Расіі атрымалі наўпроставы такі доступ кітайцы. І нам уже лепей мець пад бокам гэтую бензакалонку з амбіцыямі імперыі. Гэта выключна маё меркаванне асабістае. Денис, Паўлюк. Збігнеў Бжезінскі пісаў дастаткова даўно ўжо, па-мойму, нават 20 гадоў назад, пра тое, што Расія мусіць прыйсці да выбара, ну, пасля таго, як ажыве пасля і падымецца з кален, правда, там іншая тэрміналогія ў яго была, пасля распаду Савецкага Саюза, што ей трэба будзе выбіраць быць рэгіянальнай дзяржавай ці зноў прэтэндаваць на статус вялікай сусветнай дзяржавы. І вось зараз, напэўна, мы назіраем вот гэтыя спробы прэтэндаваць. Але ў Бжезінскага было меркаванне, і мне падаецца, што оно было аргументаванае, што зараз няма рэсурсаў у Расіі
дабіцца гэтага. Іншае пытанне, што нават не маючы рэсурс можна спрабаваць гэта рабіць. Гэта хутчэй за ўсё нешта падобнае мы зараз і назіраем. Добра, дзякую. Ну, прэзідэнцкае яшчэ было меркаванне, што без Украіны Расія як Ну, імперія так. не можа Так, адбыцца. менавіта А мы там, зараз бачым якраз працэс адыходу канчатковага Украіны ад Расіі. І спробу спачатку неяк Украіну уцягнуць у сваё кола, каб адбыцца імперыяй. Так, Дзякую. Гаспадарства, калі ёсць яшчэ пытанні, то давайте апошняя серыя пытанняў і мы Серыя. будзем закругляцца. У меня реплика за Владом пропоновое питание. Реплику, в принципе, ось я сам же держу, як освітається, то есть я народився в Усходній Україні і жив там такой час, ведаю, в принципе, реалии, а после, правда, 40 годов я живу в Беларуси. И жонка у меня россиянка, и тому мне трояк это все цікаво. Чомусь ось на такий момент мало звертали уваги, в свой час Ахматова казала, что нет народа в мире проще и надменнее нас. Такая примолвка, украинец не даст себе укашную крыла. Сейчас все-таки показывает, что все будет так. И в этом контексте было ось наши... А можем еще ж таки тому, что час и те, выбачайте, что я так умешиваюсь, але я пропоную модератору вернуться. Я вось пришел про эту российскую погрозу, про задачи, улады, медиа, громадства. Мы говорим про православную церкву, про Чехию, про все Аудитория завгодно. задает А кроме того, я думаю, что модератору, пробачьте, что я так навязываю, але треба более уречище этой тематики. Господар Олександр, Калі у вас ваше ёсць питання. пытанне датычнае тэмы, то, Так, калі ласка, я ж давайте. даю магчымасць задаваць Добре, пытанне. добре, тому що я не зрозумів, ці скончився збор питань. У мене є чисто конкретне питання. Ось глядите, здається, есть консенсус, что Россия устала с коленяў, что гэта уяўляе пагрозы и для Беларусі, у тым ліку в інфармацыйнай сферы, и что, на ваш погляд, гэта и да экспертаў пытання, ось, шкада, что кіраўнік партыі сыходзіць, потому что я яму хацеў таксама адрасаваць. Ёсць з боку беларускага такія гульцы асноўныя, як улада, незалежнае грамадства, уключна з апазіцыяй, і медыі, уласна медыі. Хто што павінен рабіць? Таму што хто вінаваты і ў чым вінаваты тут у прынцыпе вызначана, так? Улада кепская, медыі кепскія, вось апазіцыя Не будем. Апозіція добрая. Так, дык вось, што кепскія ўлады павінны рабіць, што добрая апозіцыя павінна рабіць і што медыі. І я на апошнім якраз хацеў бы завастрыць. Таму што, глядзіце, вось з аднаго боку нібыта агульнае месца, што трэба неяк супрацьстаяць гэтаму наступу расійскага свету, так бы мовіць, і гэтак далей. Я нават чуў, што няма чаго займацца журналістам чыстаплюйствам, трэба ў гэтыя ж акопы. Дык вось ваши погляды ў прыватнасці на ролю медыі у гэтым пытанні, таму што інфармацыйныя войны яны ажыццяўляюцца праз медыі. Добра, мы ганім расійскіх прапагандыстаў, але з іншага боку атрымліваецца гучыць заклік у гэтыя ж самыя акопы, то бок ужо прапаганда добра, калі гэта з нашага боку, ці не зусім так. Тое, што ў Белапана пераважаюць нейтральныя матэрыялы, гэта добра. Ці лепей займаць там, умова кажучы, праукраінскую пазіцыю, бо яна антыімперская, пісаць, што украінскія войскі занялі Краматорск, напрыклад. А там хто, нямецкія фашысты? Ці хто, незразумела. То бок настолькі ўжо праукраінская пазіцыя, што далей няма туды. То бок, што павінны канкрэтна рабіць улада, незалежнае грамадства і медыі ў межах вось заяўленай тэмы? Дзякую. Юр, хацеў нешта Я яшчэ ж дадаць? у формаце дискуссии, мабуть, підтримаю тезу Федора Класковського, що можна довго розмовляти про білоруський і український менталітет, і про те, яка ідентичність була побудована в ЖЕКі, але інформаційна війна – це штука конкретна. Ми з Федором Тарасом пригадували перший подручник по інформаційній війні, який в відкритому вигляді в Совєтському Союзі був надрукований. В перекладі американський подручник «Психологічна війна», Ван Брюнер и псевдоним его Кардвайнер Смит, автор. Довольно толстая книжка, и там своеасаблівий погляд. Інформаційна війна – это частка війни, яка ведеться під час війни гарячої. У нас часи інші. Здавалося б, і гарячої війни толком не ведеться, кажуть про таку гібридну війну.
а вось інфармацыйная вядзецца і без лініі. І мне падаецца, я вось уважліва паслухаў і выступоўцаў і вывучыў той цыкл публікацый, які быў на Russian Security Blog адносна урокаў, якія можна вынесці з расійска-украінскага інфармацыйнага канфлікта. І я для сябе знайшоў там два кампаненты, якія важныя у якасці урокаў менавіта ў інфармацыйным склад. Першае, што мне вельмі спадабалася, гэта кампанент адносна таго, што павінна быць лібералізацыя і хутчэй діверсіфікацыя праз лібералізацыю сродкаў масавай інфармацыі. Што вось тая маналітнасць там інфармацыйнага холдинга, дзе ёсць вертыкаль, міністр інфармацыі дае там гэтыя темнікі, да, ці як ім это называецца? Это в Украине так называлось. Ну, прынамсі дае інфармацыйную лінію, што гэта насамрэч ва ўмовах нечаканага інфармацыйнага нападу можа абернуцца не сілай, а слабасцю. Што можа быць з аднаго боку ва адсутнасці гэтай генеральнай лініі ты астанешся безабаронны перад інфармацыйным нападам звонку. Не будзем казаць зараз адкуль. А дыверсіфікацыя рынка сродкаў масавай інфармацыі гэта наадварот узмацненне уласнага медыйнага поля як такога. Напрыклад, мне спадабалася з тых парадаў, якія Russian Security Blog выдаваў, это стварэнне моцнай сеткі рэгіянальных СМІ, у тым ліку тэлекампаній. То есть тое, што немагчыма зрабіць вертыкальна, но вельмі лёгка і вельмі проста зрабіць пры дапамозе прыватнай ініцыятывы прыватнага сектора. Я думаю, што спадар Класкоўскі, спадар Быковскі пагадзяцца, што ва ўсім свеце лакальныя СМІ это тое, што сапраўды моцнае. То есть мясцовыя тэлекампаніі, мясцовыя газеты это тое, што можа быць больш важкім супрацівам целенаправленному інфармацыйнаму нападу на незалежную Республику Беларусь. Это першы компонент, то есть развіццё нацыянальнага рынка СМІ у розных варыянтах. Там есть і прапановы бажы, ёсць іншыя камерцыйныя пытанні, але разняволенне. Ясна, што ў сённяшняй сітуацыі беларускі рэжым вось так в абстрактным контексте не может погодиться на либерализацию рынка СМИ. Потому что это свобода слова, это то, что есть погрозой для действующего режима вот тут и теперь, а не в выпадку информационной войны. Тому я зауважу одразу. Давайте не блытаць, і пагроза для нацыянальнага рынку СМІ в Беларусі і тым больш для рэгіянальных СМІ гэта не ўлада і не забароны з боку ўлады і не міністэрства праўды нашае. Галоўная праблема для беларускага рынку СМІ гэта адсутнасць бізнесу ў краіне, адсутнасць рэкламадаўцаў, адсутнасць эканамічнай падтрымкі. І тым больш у рэгіёнах. І не будзе моцных рэгіянальных СМІ, пакуль не будзе бізнесу ў рэгіёнах. Разумееце, і гэта савецкая Гродненшчына или там ці там яшчэ нейкі, гэта не рэгіянальныя. Бо у нас уже былі рэгіянальныя СМІ, якія згарэлі падчас выбары былі калі быў адзіным кандыдатам Ганчарык, пасля гэтай кампаніі шмат якія рэгіянальныя СМІ раптам мусілі зачыніцца. Яны так ці інакш падтрымалі кампанію адзінага кандыдата і супраць іх пачаліся всякія працэсы. У нас засталася пасля той кампаніі только Брестская вобласць, Мінск і купачка іншых СМІ. Это такая актуальная политика, я ж не кажу про актуальную ситуацию. Какие кроки повинны быть зроблены? Да без бізнесу не будзе СМІ. Давайте дослухаем з Федорачевского все-таки. Мне здається, Класкоўскі взял на себе функции модератора. 2 хвилины. Вось гэтая дыверсіфікацыя і лібералізацыя рынка СМІ у сённяшніх умовах немагчыма без фармавання таго, што прынята называць ідэалагічнай працай і беларускай ідэяй. Бо зараз у адсутнасці трывалага такого ідэалагічнага месседжа в Беларусі насамрэч ідэалогіі ёсць дзяржаўныя, ну іх шмат. Одна ідэалогія для вайскоўцаў, другая ідэалогія для партыі высокіх тэхналогіяў, трэцяя ідэалогія для нафтаперапрацоўкі. Няма вось таго, што цэментуе вось гэты кангломерат розных дзяржаўніцкіх інтарэсаў у адзінае. Калі будзе зараз вось я, напрыклад, не мог бы адказаць, хто з'яўляецца галоўным ідэолагам рэжыму, апроч Лукашэнка. Раней былі часы, калі мы адразу казалі: Заметальны, Дзімоўскі, гэты. Зараз такога няма. Зараз для кожнай отраслі ёсць свой. І гэта стварае большую небяспеку, чым, напрыклад, магчымая наяўнасць там моцных рэгіянальных незалежных СМІ. А вось зрабіўшы гэтыя два крокі адначасова, фармаванне дзяржаўнага ідэалагічнага, я бы не сказал месседжа, а візіі того, што ёсць Рэспубліка Беларусь, і
лібералізацыя рынка СМІ, яны б разам маглі бы стварыць больш устойлівую за сённяшнюю сістэму інфармацыйнай працы. Дякую, Юрась. Это быў выступ у дыскусіі, это не было пытання, але ў нас яшчэ вось все ж таки ёсць пытанне ад гаспадара Класкоўскага, такое фундаментальнае, што рабіць. Ну что робіць СМІ і грамадзянскай супольнасці, мне здаецца, тут адказ вельмі просты, это спрабаваць рабіць якасны прадукт. Якасны і арыгінальны прадукт. Таму што на сённяшні дзень, на жаль, ну, скажем, у нас ёсць, можа, там, добра калі студзін незалежных інфармацыйных рэсурсаў, які менавіта генерыруюць нейкі контент. Астатнія гэта копі-паст. Гэта не, скажем так, не віна, а беда, але маем тое, што маем, на жаль. Што тычыцца нашай грамадзянскай супольнасці, давайте таксама сабе не падманваць, гэта фактычна субкультура. Ёсць панкі, ёсць эма, ёсць там, я не ведаю, хто яшчэ, металлісты. Можем пад'ехаць на галерэю УУ і ўвидзець тусовачнае место новай субкультуры, якая называецца грамадзянская супольнасць Беларусі, менскі філіал. Так вось, для іх трэба неяк, ну, не ведаю, выйсці з гэтай матрыцы і пашыраць свой плыў. Але зразумела, што гэта лёгка сказаць, а складана зрабіць, тым больш, калі мы маем тую бюракратычную і кіроўную сістэму, якую мы маем. Таму асноўная задача для дзяржавы гэта проста не перашкаджаць. Нічога талковага у ідэалагічнай галіне, у галіне генерирования якаснай і канкурэнтназдольнай інфармацыі на сённяшні дзень дзяржава стварыць не здольная. Там няма каму гэтым займацца. Прабачце, за заробак 3,5 мільёны ніхто нармальны там нічога рабіць не будзе. Ну вось у мяне такі не вельмі аптымістычны адказ. На мой погляд, беларускія ўлады не ўбачылі ў гэтай расійскай інфармацыйнай кампаніі пагрозы для сябе асабіста і таму не супрадзейнічалі. Яны выжидалі, яны самі асабіста не высоўваліся, калі маглі, але і не забаранялі гэта все транслировать. Калі б толькі была хаця б мінімальна на расійскіх каналах з'явіўся Шаляговіч ці яму падобнае, то было б зусім іншая рэакцыя. І тады бы у нас было бы як падчас фільмаў пра бацьку і гэтак далей. Гэтага бы беларускае насельніцтва проста не ўбачыла бы. І пра гэта бы гаварылі толькі ў сацыяльных сетках і гэтак далей. Гэта першае. Па-другое, я не зусім згодны, што в інфармацыйнай кампаніі, калі в інфармацыйнай вайне, калі так вот параўноўваць магчымасці розных сістэмаў, будзе перамагаць плюралістычная сістэма. В Украіне мы назіралі якраз плюралістычную сістэму, дзе былі розныя алігархі, розныя канфлікты інтарэсаў былі ў розных рэгіёнах. Але калі перад анексіяй Крыма паглядзець крымскія газеты, то там казалі, што фашысты прыйшлі да ўлады в Кіеве, а Кіев на гэта неяк глядзеў і казаў, што мы не фашысты. Але жыцелі Сімферополя там ці іншых гарадоў Крыма бачылі тыя газеты, якія яны бачылі, бачылі тыя тэлеканалы, якія яны бачылі. Гэта была плюралістычная сістэма, і украінскія каналы там таксама паказвалі. Іншае пытанне, што падчас вайны ўсё ж такі ёсць адзінаначале, і тады ёсць пэўныя месаджы, якія накіроўваюцца і уводзяцца абмежаванне на свабоду слова, абмежаванне на дэмакратычныя нейкія механізмы, і гэтага Украіна не здолела зрабіць. А в Расіі гэта адбылося не праз афіцыйныя такія юрыдычныя меры, а праз падпарадкаванне рынку СМІ, падпарадкаванне пэўных эканамічных інтарэсаў, каб яны не супрацьстаялі інфармацыйнай кампаніі супраць Украіны. Хаця шмат хто з расійскіх багатых людзей быў вельмі незадаволены тым, што адбываецца, гэта ўдарыла па іх інтарэсах. Але яны вымушаны былі прамаўчаць, ну, большасць з іх. Дякую, Паўлюк. Денис, што? Мне здаецца, ўсё вельмі проста. Медыйным супрацоўнікам, журналістам ім трэба проста ўсяго толькі годна выконваць сваю працу. Так, каб пасля ім не было сорамна. Перш за ўсё перад сабой. Вось і ўсё. Дякую, Денис. Ну, калі
хтось яшчэ хоча выступіць, яшчэ можна 3 хвіліни і ми будемо закругляться. Ігор Полівас. Перш за все хотів подякувати за вельми важну тему і ґрунтовні висновки експертів. У нас у Білорусі утворили Білоруський комітет солідарності з Україною, і на першому посідженні, що цікаво, вирішено було створити кілька координаторів, і якраз на першому же посідженні мені доручили займатися інформаційно-аналітичною працею і, відповідно, накерунком таким координатором. Я вот с этого пункта гледжання хочу зауважить, что это настолько объективно бачно, что это основное, что на Беларусь впливало, и у нас среди удельников комитета это как бы аксиома была, так? И был у меня широк встреч с коллегами в Киеве на самом высоком уровне, МЗС и так далее. И все они разумеют чудовно, что відбувається. При этом бачна некая атрофия державных подходов. Памятается, что там Тимчук, информационное сопротивление и все такое. Значит, достаткова самоорганизация спрацовывая, а держава тягнется в шлейфе подій. Зараз трошки міняється це все, але при всім бачно, що це вельми марудно. Ну і ми так само задумалися, серед тих, хто виходить у комітет і шерох спеціалістів каля нас, як супротивничати. Некалькі аналогії виникає у нас с подеями в Беларуси подчас 96-го года. Это были, конечно, внутренний конфликт. А теперь бачим, что отбывается в России. И вот, может, бачили, на РБК был шерох целый тиждень присвячений этой же теме. Эксперты выступали российские, они зауважили то, что внутри России влады сами розпочали певную такую манипулятивную працу, просродки массы информации, это и просто свобода слова зачиняется, так, потому что и блогеров, там, памятаете, зараз это комитет у Держдуме, там в Оголе такие собрались спецы, что я не веду, до чего они там навидумляют, узмацнення нормативного регулювання. Это значит, что я хотел подкреслить, что это з'ява вельми системна. И тут правильно, я вдячний Федору Віталійовичу, что он подкреслил довольно, может быть, у нас среди нас відомий факт, але в целом вот этот глобализм российского подходу, и он незауважальний для обывателя. Так? І тому, відповідно, і нам треба робити певний серйозний виклик. Я пам'ятаю, що Господар Пецьковський в Фейсбуці вже цю тему піднімав, що журналісти не можуть стати якими інформаційними бойцами, але у нас є шерох спеціалістів в піар-кампаніях і прес-секретарі громадських організацій, політичних партій. І я бачу тут, що от якраз у цьому сегменте можна об'єднуватися із експертами и уже зараз продумывать, как нам отреагировать на это. Но я могу сказать так, у нас зараз инициатива такая есть, вот она будет 9 уже приниматься, начать собирать подписи за то, как, скажем, вот эту украинскую, антиукраинскую риторику, Соловьев транслюет, Киселев, Мамонтов, інших, поспробовать все-таки звернуться до уладов, ну, может быть, не вельми демократичными шляхами, але как бы зачинять, але это как бы так еще формулировки мы там разбираем, но особенно это просьба до того, как было украинский телеканал. Хотя бы один, нехай держав, там, русскомовный, без кучей за все, конечно, потому что это той же Кристинский сказал, что там треба якостный контент робить в самой Украине, на русской мове был телеканал, тем больше для нас. Таким чином я хочу сказать, что есть еще шерох потреб, і эта тема, от яку сьогодні ми зняли, вона отримала певний процяг, можливо, у різних форматах, яких, може бути, не вельми публічних, і ми закликаємо, користуючись тим, що ми в цьому помешканні збираємося, звичайно, по середам, в 19:00 підходить, будемо особливо запрошати. Ну, а я уже курирую, що називається, координую ту працю, тут і більше мені цікаво. І я вельми вдячний Андрію Парутніку, я читав, правда, те, що сказав
я все правильно зауважу, там достатково у вас ґрунтовно питання інформаційної безпеки вже знято. Тут ви стіпло так лапідарно пройшлися по этому тему. Таким чином, я думаю, що дякую господару Ігорю Віткову. І думаю, що давайте ми можемо об'єднаємося і от ця тема, яка тут була узнята, 3 питання, все ж таки ми не все здолели розкрити. Нам це 3 питання, які під заголовочками йшли. И властно просто поставить в кости уроки. Уроки мы это будем, я думаю, еще учить года 1,5-2, может, еще и побольше. Ну, ще події не скончилися, так що ще не всі уроки винесені. Можна апошнє питання? А ще питання? Так, апошнє питання, просто в зв'язку з тим обміном репліками, які відбувся, питання до експертів, з якого, напевно, варто було б почати нашу розмову. Як ви лічите, а у російсько-українській інформаційній війні хто перемог? Ось, господарство, таке ось питання на завершення. Ми тут оцінюємо ефективність, скажемо, що ліпі гэта, це треба робити гэта, а просто що, по яких критеріях оцінювати? Да? Ну, як в Україні? Коли хто перемог, то мені здається, що перемогли США і Китай. Ну, коли це розглядати з пункту гледжання менавіта інформаційної кампанії, то треба ведаць, які були мети цієї кампанії. Коли разглядеть российское громадство, то мы бачим, что рейтинг Путина поднялся. Мы бачим, что большасць насельніцтва цалкам падтрымлівае дзяржаўную палітыку і падтрымлівае тое, што адбылося з Крымам, і тое, што да апошняга часу падтрымлівалася то, што адбываецца на ўсходзе і поўдні Украіны. Ну, для расійскага насельніцтва не ўзнікала ніякага пытання, што Расія падтрымлівае тых дзеячоў, якія хацелі аддзяліць гэтую Маларосію, як яны называлі, ад Украіны. Новоросію, прабачце. Маларосія Маларосія яшчэ не дабраліся, так. Але вось у гэтым сэнсе інфармацыйная кампанія для расійскага грамадзянства спрацавала. Калі паглядзець заходнія медыа, то шмат дзе на маргінальным узроўні, але і не толькі на маргінальным узроўні пазіцыя Расіі была зразумелая. І вот зараз, вот, напрыклад, федэральны прэзідэнт Германіі звярнуў увагу на тое, што ну, гэта не вельмі добра, што такая пазіцыя менавіта падтрымана была часткай медыяў і што яна агучана менавіта ў такім сэнсе. То бок эліты шмат якіх краінаў на гэта звярнулі ўвагу. І у гэтым сэнсе можна сказаць, што расійскія прапагандысты пэўных мэтаў дасягнулі. І калі мы паглядзім, што на Russia Today перайшоў працаваць чалавек, з якога адзін з твараў CNN, то гэта таксама паказвае, што не проста так там все адбываецца. Вялікія грошы. У расейцаў ёсць грошы, і яны могуць наймаць спецыялістаў, знакавыя фігуры і гэтак далей. І гэта працуе. Але разам з тым, калі паглядзець далей, то мы бачым, што Расія згубіла павагу і давер і любоў з боку вялікай колькасці украінскага насельніцтва. Не ўсяго, але вялікай колькасці. І як далей будуць разгортвацца падзеі, цяжка сказаць, але ну, все гэта вельмі інерцыйна, кансерватыўна, і калі это ўжо згублена, то зараз ёсць нават пытанне, хто можа ўзначаліць украінскую праваслаўную царкву маскоўскага патрыархата, як это будзе адбывацца менавіта з гэтага гледзяшча. Бо ў Украіне зараз вельмі складана прымаць любое рашэнне, якое будзе ісці з падтрымкай Масквы, нават калі гэта будзе рабіцца ну, па рэлігійных такіх каналах. Таму вось гэтыя дадатковыя следства мы можам разглядаць, але мне падаецца, што задачы ставіліся зусім па іншым ведомстве, і вось там могуць лічыць, што яны гэту вайну выйгралі. Дякую, Павлюк. Денис, ёсць думкі, хто выйграў, хто прайграў? Ну, разумееце, тут трэба проста вызначыцца з крытэрамі, што ёсць перамога ў інфармацыйнай вайне. Мы можам яшчэ зразумець, што ёсць перамога ў звычайнай вайне. Гэта захопленая тэрыторыя, там чырвоны сцяг над Рэйхстагам ці нешта іншае. А тут ёсць захопленыя мазгі. Зноў жа, гэта ўсё ацэньваецца сацыёлагамі, вы ж ведаеце, статыстыкай, але ёсць 4 віды лжы. Ложь звычайная, ложь злосная, статыстыка ды цытаванне. То бок, пакуль не будзе крытэраў, то пэўна, пакуль няма такіх дакладных крытэраў і яшчэ рана сапраўды
подводить вынікі, то я згодны з Павлюком, што расейцы збольшага дасягнулі сваіх мэтаў, прынамсі тактычных. Украінскія кіеўскія ўлады ў пэўнай ступені у меншай, можа, але таксама дасягнулі сваіх. Заходнія мне цяжка сказаць, а беларускія ўлады дык увогуле нейкіх мэтаў, здаецца, і не ставілі. Ну гэта ўжо рэйтынг, так, сапраўды гэта ўскосна, гэта за кошт таго, што вах, каб толькі ў нас такога не было, вось і ўсё. Господарство, у вас хорошо отрывается, все выиграли. Хорошая война. Да, з нульовым вынікам. Ну так, нам трэба ўжо закругляцца. Я, можа быць, правильно сказал господар Рынкевич, все уроки украинских подел для Беларуси, конечно, мы обмерковать за такой короткий час не могли. Вот зафиксовалось то, что в яким стане находится сегодня Беларусь, ни улада, ни громадство до информационной войны не подрыхтованные. З одного боку мы маем державную российскую политику информационной агрессии на усходе Европы, а з другого боку адзіная стратегія беларускай улады, якая яна сабе ўяўляе, як сказаў гаспадар Паротнікаў, гэта трымаць кантроль над рубільнікам, каб у нейкі момант, які палічыць патрэбным, яго апусціць, то бок адрубіць. І як бы выйсце з гэтага ўсяго, з таго, што прагучала, гэта стварэнне нейкага уласнага, прыцягальнага, якаснага, арыгінальнага контента, прадукта, які будзе прывабны для большасці спажыўцоў, на якіх гэта прадукт накіраваны. Гэта вот тое, што варта рабіць СМІ, а ўладам варта ім у гэтым не перашкаджаць. Вось мы зафіксавалі стан, мы нейкія такія рэкамендацыі таксама прагучалі. Ну, оппозиции, парада была только одна, значит, выходить там с гетто и пошарать уплыв, ну, такая достаточно банальная парада. Я думаю, что это может быть темой особной дискуссии, что робить оппозиции у гэтым становішча, да? Вот. И калі хтосьці з шановных панелістаў, шановных экспертаў яшчэ па пару словаў хоча сказаць, калі ласка, на заканчэнне і будзем на гэтым завяршаць. Калі ласка. Хто? По парадку, як пачыналі, Паўлюк. Я думаю, што сапраўды варта тут паставіць кропку, але разглядаць яе як костку і вярнуцца да гэтай размовы ў іншым фармаце. Денис? Подписываюсь под словами Павлюка. Андрей? Подписывайся под словами Денис. Вот такая у нас всеагульная згода. Консенсус. Консенсус. Дискуссия была, атрымаўся консенсус. Дзякуй вялікі вам за то, что были. И я думаю, что мы будем працягваць эту тему распрацоўваць у тым ліку